Як оформить проектную пропанову, написать заявку и выиграть европейский грант на реализацию своей идеи? Об гэтым усім зацікаўленым рассказали падчас адмысловага семінара, які прайшоў у грудні. Мерапрыемства сабрала патэнцыйных заяўнікаў і бенефіцыяраў першага конкурсу праектных прапаноў у межах праграмы трансгранічнага супрацоўніцтва «Літва-Латвія-Беларусь». Падобны семінар ўжо ладзіўся ў Мінску. Зараз яго арганізатары выехалі і ў рэгіёны Беларусі. Конкурс праектных прапаноў адкрыты да 20 снежня. На дадзеным этапе вядзецца падрыхтоўчая работа па напісанні заявак. Праектныя прапановы прымаюцца па трох накірунках: сацыяльная сфера, ахова культурна-гістарычнай спадчыны, а таксама павышэнне патэнцыялу на рэгіянальным і мясцовым узроўнях. Гродненская область очень активна в трансграничном сотрудничестве. Наверное, из всех областей наиболее активна, так как имеет большой опыт трансграничного сотрудничества не только в рамках программы «Латвия, Литва, Беларусь», но также и в рамках другой программы «Польша, Украина, Беларусь», в рамках которой в настоящее время также объявлен конкурс проектных предложений.